Роля царквы ў выхаванні падрастаючага пакалення і дапамога моладзі ў вырашэнні маральных праблем. Гэта іншае пытанне абмеркавалі напярэдадні ў Барысаве. Дыялог паміж духавенствам і ўладамі, прадстаўнікамі сацыяльнай праваахоўнай сферы, валанцёрскіх рухаў адбыўся падчас адукацыйных перадкалядных чытанняў мерапрыемства сумеснай ініцыятывы Барысаўскай епархіі Беларускай праваслаўнай царквы і Мінскага аблвыканкама сабрала ў Барысаўскім доме культуры амаль 500 удзельнікаў, сярод якіх педагогі, студэнты, прадстаўнікі бібліятэчнай, музейнай сферы, историки и краязнавцы. Много для современного молодого поколения искушений в наше время. Это и спайсы, наркотики, сейчас даже курение и спиртное, но как-то кажется не столь опасным для молодого человека. Компьютерная зависимость и так далее. И вот эти искушения нашего игромании и так далее, искушения наших дней, как к ним относиться. И мы можем найти ответы на эти вопросы как раз обращаясь к истории нашего народа, к его духовному наследию. У рамках перадкалядных чытанняў прайшло шмат мерапрыемстваў, выставы, майстар-класы іканапісу, народных рамёстваў, музычныя выступленні. Удзельнікі форуму таксама наведалі дзіцячыя садкі, школы і бібліятэкі Барысава.